11 лістапада панядзелак. Вітаю спадарства, гэта Белсадзум, Сергей Пацасонны і мае госці. Вось пра што сёння. Прапаганда ўжо прарочыць Лукашэнку больш за 90% у ягонай выбарчай гульні. Моўны разлад. Святлана Алексеевіч дала вялікае інтэрв'ю. Частка нацыянальна арыентаванай аўдыторыі абураная выказваннямі пра мову. Тэлефанаваў Трамп Пуціну ці не? Амерыканскія журналісты кажуць, што так. Крэмль чамусьці абвяргае. Прапаганда ўжо рыхтуе беларусаў да вынікаў у выбарчай гульні Лукашэнкі. Рэжымныя сацыёлагі гавораць пра давер ажно 80% грамадзянаў. А прапагандыст Тур увогуле кажа, што на гэтак званых выбарах Лукашэнку напішуць больш за 90%. Дзяржаўны аналітычны цэнтр «Экаом» робіць гэтак званыя даследаванні толькі на патрэбы прапаганды. Гэтым разам сцвярджаецца, што рэспандэнтам прапаноўвалі адказаць на пытанне, цытата, «У якой ступені вы давяраеце Лукашэнку?». Аднак, паколькі прадстаўнікі ўлады імкнуцца прадэманстраваць, што падчас выбарчай кампаніі падтрыманне Лукашэнкі павялічылася, вынік можа быць большым. І ўжо цяпер на відэасувязі Вадзім Мажэйка, палітычны аналітык, каардынатар нашай візіі. Вітаю. Прывітанне. Спадару Вадзім, вось гэтае апытанне, я нават не пытаю, ці пра давер да Лукашэнкі, ці мы мусім мець давер да гэтага апытання. Узнікае пытанне, навошта гэта ўсё? Ну, глядзіце, безумоўна, пытанне зробленае праўладным цэнтрам, і ўспрымаць яго можна толькі як той рэйтынг Лукашэнкі, які ўлады самі зараз хочуць дэманстраваць. Так яны зараз не дэманструюць нейкі такі вось асцярожны баланс на кшталт, там, 55-60%, не. Яны таксама не гатовыя дэманстраваць некую суперразгромныя нерэальныя вынікі на кшталт, там, 97% падтрымлівае Лукашэнку, таксама не гатовыя. Ёсць, в прынцыпе, такія ж вось тое, што і заўжды электаральныя, там, 80%. Вось тое, што сама сістэма арыентуецца на гэта 80%, гэта адзінае, што можна з гэтага апытання вынесці. Гэта таксама цікавая інфармацыя, але, безумоўна, пра настроі грамадства это нічога не кажа. Мы не ведаем, ці такое праводзілася, ці не. Нават калі праводзілася, то ці тыя вынікі, якія былі атрыманыя, ці іх намагучылі. Не, гэта проста вось такая сама афіцыйная пазіцыя, і робіцца гэта тое, што называецца фарміруючае пытанне, калі мэта не даведацца ні ў якім разе настроі грамадства, а мэта гэта ўласна тое, што зараз ёсць, выдаць у медыа некую сацыялогію, каб была лічба, на якую ўсе арыентуюцца. Хтось там крытычна, хтосьці наадварот, прыхільнікі Лукашэнкі таксама ведалі, што 80% падтрымлівае. Вось, в прынцыпе, такая зразумелая, фактычна прапагандысцкая мэта. Пры гэтым ўсё ж такі не згаджуся тут, што толькі 80% мае быць, бо прапагандыст Тур ужо прарочыць больш за 90%. Ці гэта персанальнае меркаванне Тура так выслужыцца? Ну, вось глядзіце, менавіта это важна глядзець, што кажуць проста там розныя гаварячыя головы, бо, мякка кажучы, ну, мы на іх глядзім агульнай улады, насамрэч важна адрозніваць, хто персаналі, а дзе інстытуты. Так вось так, то, што персанальна Тур, ці Азаронак, ці хто заўгодна з іх ляпне ў эфіры, гэта можа быць шмат у чым іхнае асабістае меркаванне проста ў межах генеральнай лініі. Ён жа не супер Лукашэнкі, кажа. Ага, ну вось ён так адчувае. А вось менавіта такое то, што ЭКОМ, Мусіенка, даўняя арганізацыя, інстытуцыялізаваная, што яны вось такое пытанне прайшло ў звядненнях ва ўсіх паперках і афіцыйна агучана, гэта хутчэй акурат і кажа, дзе тут персанальнае меркаванне прапагандыста, дзе афіцыйная пазіцыя. І умоўна для любога чыноўніка таксама тут бачная гэтая разніца. Таму, зрэшты, так, улады вось на гэта і арыентуюць. Таму на дадзены момант, гледзячы, умоўна, калі мы параўноўваем там Тур за 90 і ЭКОМ пар 80, я хутчэй сказаў, што тое, як лукашэнкаўцы плануюць агучыць вынікі сваіх фэйкавых выбараў, вось яны хутчэй плануюць тыя лічбы, якія бліжэй да ЭКОМа, чым да Тура. У мяне па выніках такіх лічбаў вось такое назіранне.
Спадар Вадзім, тут яшчэ адзін момант, калі гляджу на апытанне пра давер Нацыянальнай акадэміі навук у 2020 годзе, то там ён быў на ўзроўні 24%, і гэта лічба сацыёлагам Коршунавым акурат пацверджаная. Сёння мы не назіраем нейкай вялікай актыўнасці, пры гэтым улады ўсяляк спрабуюць стварыць гэтую карцінку. Ці атрымаецца ў іх гэту карцінку маштабнага падтрымання Лукашэнкі зрабіць у выніку? Ну, сапраўды, слушна ўсадалі тую пытанку, гэта нават некая там не зусім незалежная пытанка, не, вось, Акадэмія навук. Конечно, 20-й год, гэта год, калі і Акадэмія навук такое магла адкрыта апублікаваць, і спадар Коршунаў, які на той момант яшчэ не быў там нешым сацыёлагам, не быў такім публічным, мог адкрыта пацвердзіць. Прычым, наколькі я разумею, дадзеныя ў Акадэміі навук у медыа зліў акурат не спадар Коршунаў, як бы, і без яго там калегі падзяліліся. І гэта вось ілюстровае настроі 20-го года. Зараз, канешне, няма прыкметаў, каб яшчэ 4 разы больш беларусаў Лукашэнку палюбілі. Не, ёсць акурат прыкметы рэпрэсій, запужвання. І таму, як я казаў, таму такія пытанкі ўладам важна публікаваць. Бо калі ўсё грамадства ведае, што кагосьці шмат паважаюць, не абавязкова штодня публікаваць такую апытанку. І так гэта можа быць ясная думка. Ну, напрыклад, у Грузіі самая папулярная фігура, больш за ўсё грамадства давярае, гэта патрыярх, так яно заўжды. Ніхто не публікуе рэгулярна рэйтынгі грузінскага патрыярха. Усе ведаюць, што яму давяраюць. А в этом сэнсе акурат так мэта лукашэнкаўцаў, гэта публікуючы такія звесткі, акурат заяўляць пра то, што не глядзіце, вось нам давяраюць, мы это будзем настойваць. І стварыць уражанне ў грамадства, быццам бы гэта сапраўдныя лічбы, быццам бы ўсе так навокал думаюць, бо гэта сацыялагічны вядомы феномен, людзі схільныя паўтараць тое, што як яны лічаць, думаюць усе навокал. Таму мэта дзяржаўнай прапаганды вось такія выдаваць фейкавыя апытанкі і пераконваць людзей, быццам бы ўсе давяраюць Лукашэнку. Ну, адпаведна, мэта незалежных СМІ, незалежных аналітыкаў, это акурат развенчваць такія прапагандысцкія міфы, паказваць, што это фейкавыя апытанкі і тлумачыць, дзеля чаго яны ёсць. Ну, уласна, тое, чым мы тут сёння займаемся. Но у каго атрымаецца лепей, гэта, зрэшты, можна будзе памерыць толькі нармальнымі сацыялагічнымі апытанкамі. З улікам таго, што сацыялогіі няма ўнутры дзяржавы ўвогуле ні ў якім выглядзе, то гэта складана ў сённяшніх умовах. І вось гэтая структура ЭКУМ, якая займаецца гэтымі пытаннямі, яна ўвогуле выходзіць вельмі часта выключна перад гэтак званымі выбарамі. Абсалютна існуюць такія фейкавыя інстытуты, якія створаны аўтакратыямі менавіта, каб імітаваць дэмакратычную дзейнасць. Той самы, як быццам бы існуюць нейкія там альтэрнатыўныя палітычныя партыі, там рэспубліканскія партыі труда і справядлівасці, напрыклад. Яны знікаюць паміж выбарамі, на выбарах яны могуць вось як зараз вылучыць некага кандыдата, пра каго ніхто нічого не чуў. Заўжды таксама РПТС вылучала назіральнікаў, якія казалі, што вельмі класныя выбары, ўсё спадабалася. Яны фактычна імітуюць незалежную дзейнасць. Тое самае і ЭКОМ імітуе дзейнасць сацыялагічнай інстытуцыі, для гэтага фактычна і існуе. Таму так з'яўляецца у такія электральна важныя моманты, выдае толькі тыя дадзеныя, якія фактычна прыемныя уладам, як улады хочуць. І так, ну, спадар Мусіенка займаюцца ЭКОМам, так, гэта яго місія такое імітаваць, гэта імітацыя яны і займаюцца. Таму не дзіва, што яны сабе паводзяць як тыповы імітатар. Яны ж такія і ёсць. Дзякую за гэты каментар. Вадзім Мажэйка, палітычны аналітык, каардынатар нашай візі на відэасувязі. Калі вы адмовіцеся чытаць Чэхава, Дастаеўскага, гэта будзе правінцыйнасць. Вы упадзеце ў правінцыйнасць. Менавіта так выказалася лаўрэатка Нобелеўскай прэміі па літаратуры Святлана Алексіевіч у выпуску праграмы «Ток» ад выдання «Наша Ніва» і выклікала хвалю абурэння. Святлана Алексіевіч у інтэрв'ю зазначыла, што нельга ізаляваць сябе ад расейскай мовы, літаратуры, культуры. Паводле нобелеўскай лаўрэаткі, забарона на творы некаторых пісьменнікаў, як гэта адбываецца ў Расіі і Беларусі, прыводзіць да паніжэння ўзроўню мыслення. Алексіевіч мяркуе, што ў тым ліку расійскія аўтары зрабілі вялікі ўнёсак у сусветную культуру. Таму адмова ад іх можа зрабіцца стратаю для ўсіх, хто імкнецца да разумення агульначалавечых каштоўнасцяў. А на відэасувязі Аліна Коўшык, прадстаўніца ў нацыянальным адраджэнні з аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі. Вітаю, Аліна.
Вітаю, Сергей, вітаю, шановні. Аліна, Святлана Алексеевич дала інтэрв'ю па-расейску, пры гэтым выказвае меркаванне, што не мова залівае крывёй Украіну, што нельга цалкам адмовіцца ад расейскай літаратуры, расейскай культуры, і гаворыць пра тое, што гэта таксама можа сведчыць, калі мы гэта зробім, пра правінцыйнасць нейкую. Ці можам сапраўды мы ізалявацца ад расейскай культуры, мовы, і ці павінны? При всій моїй повазі до спадарыні Святланы Алексієвич та нашої Нобелівської лауреатки, яка, я лічу, з'являється велізарним моральним авторитетом для нас, але акурат з гэтымі тезамі мені цяжка пагадзіцца. На жаль, той час, у якім мы живем, страшны час, у гэты час мова стала зброяй. Хаця мы памятаем гэтыя 6 часоў царызма, калі расійская імперія прыходзіла на беларускія землі, то мы ведалі, што былі патрэбная расійская царква, расійскі чыноўнік і расійская школа. Фактычна, гэта тое самае, што адбываецца цяпер. І першым крокам акурат для пачатку расійскай агрэсіі на Донбасе быў прэтэкст абароны расійскамоўнага насельніцтва. Таму для диктатора Путіна мова з'яўляецца зброяй. Для нас мова павінна быць абаронай. І менавіта гэтую абарону можа нам даць родная мова. Яна можа даць нам больш сілы супрацьстаяць, узмацняць сваю ідэнтычнасць і разумець, навошта нам наша незалежная краіна. Я не думаю, што гэтыя сілы можа нам даць расійская мова. Канешне, мы разумеем, што большасць беларускага насельніцтва зараз размаўляе ў штодзённым жыцці, выкарыстоўвае расійскую мову. Гэта наступства той палітыкі, якая праводзілася ўвесь час і якая зараз інтэнсіфікуецца, палітыкі русіфікацыі. Гэта не азначае, што ёсць лепшыя беларусы і горшыя. Все беларусы годныя. Ёсць беларусы, якія размаўляюць па-беларуску, але і тыя беларусы, якія размаўляюць па-расейску, яны нічым не горшыя. Але важна правільна ставіцца да нашай спадчыны. Правильно ставіцца, гэта ставіць сябе, сваю культуру на першае месца, пачынаць з сябе, і гэта нам будзе даваць стрыжань нацыянальнай годнасці. І з гэтай вышыні тады мы можам глядзець на культуры нашых суседзяў. З іншага боку, замыкацца толькі на расійскую культуру я лічу неправільна. І вось гэта акурат і з'яўляецца прынцыпам правінцыйнасці і імперскай залежнасці, якую нам фактычна навязваюць з Масквы ўжо некалькі стагоддзяў. Таму мы павінны адкрывацца на нашых суседзяў, больш ведаць, што пішуць, што чытаюць украінцы, літоўцы і палякі. Я вось хацела бы запытаць і тут трошкі папалемізаваць са Святланай Алексіевич, якую апошнюю кніжку з польскіх аўтараў ці украінскіх аўтараў яна прачытала. Я учора была ў Кіеве, у кнігарні, набыла 2 кніжкі, Аксану Забушку і Тімоті Снайдера «За свабоду». Раю адкрывацца, і свет нашмат больш шырэйшы, чым проста расійская культура. Расійскую культуру ніхто забараняць не будзе, але я думаю, што замыкацца на яе, напэўна, не варта. Варта тлумачыць таксама, як яна выглядае, якія вартасці яна нясе ў сабе. І немова, безумоўна, з'яўляецца такім вызначнікам якасці чалавека. Пры гэтым, што нам рабіць, каб спыніць гэты бясконцы па сутнасці моўны канфлікт? Я не думаю, што гэта бясконца моўны канфлікт. Я думаю, што гэта штучны канфлікт, які ствараецца, каб аслабіць беларусаў. Перадусім, дзяржава павінна дбаць пра сваю нацыю, пра сваю культуру, пра сваю ідэнтычнасць. Хаця, канешне, казаць пра тое, што Лукашенко дбае пра Беларусь, не выпадае на дадзены момант. Вось. А як спыніць? Трэба праводзіць вельмі зразумелую моўную палітыку. Зараз гэта немагчыма, але я спадзяюся, што ў будучыні ў дэмакратычнай Беларусі мы зможам праводзіць вось гэтую палітыку памяркоўна, зразумела, але вельмі паслядоўна. Вось яшчэ раз аднясуся да прыкладу Украіны. Учора ва ўкраінскай кнігарні я не бачыла бадай ніводнай кніжкі па-расійску. Нічога страшнага ў гэтым няма, калі вы хочаце чытаць па-расійску, вы можаце замовіць кніжкі, але перадусім варта пакупаць і чытаць кніжкі на сваёй мове. Варта, каб нашы дзеці вучыліся па-беларуску, каб урэшце у нас былі вышэйшыя навучальныя установы па-беларуску. Стаўленне да беларускай мовы сярод беларусаў значна палепшылася пасля 20-го года, асабліва пасля паўнамаштабнай агрэсіі Расіі на Украіну. Мы пачалі яе больш цэніць і разумець, што гэта мова нашай будучыні. Таму тут не трэба нікога прымушаць, а трэба даваць
моркву і разуменне таго, навошта нам беларуская мова патрэбна ў паўсядзённым жыцці. Калі не будзе беларускай мовы, у нас не будзе наступных пакаленняў беларусаў. Нас імкнуцца русіфікаваць, робяць гэта сістэматычна, паслядоўна, і асабліва зараз гэтая палітыка русіфікацыі страшна інтэнсіфікавалася. Яна ідзе проста па ўсіх сферах жыцця грамадзянаў Беларусі. І супрацьстаяць мы гэтага можам толькі праз тое, каб цаніць больш сваё, ставіць сябе на першае месца і перадусім дэкаланізаваць свае мазгі. Дзякую, Аліна, за гэтае меркаванне. Аліна Коўшак, прадстаўніца ў нацыянальным адраджэнні з аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі на відэасувязі. Спадарства, нагадаю, што QR-код на вашых экранах – гэта шлях на наш тэлеграм-канал. А там мноства навінаў, каментароў, відэа і фота. Калі гэта для вас бяспечна, заахвочваю уваходзіць і падпісвацца. А таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Галоўнае – бяспека для вас. Не спыняюцца паветраныя абстрэлы ўкраіны. У Мікалаеве загінулі 5 чалавек. Мінулай ноччу расейцы запусцілі 74 беспілотнікі, 39 з іх збілі сілы абароны ўкраіны. Яшчэ 3 дзясяткі зніклі з радараў праз дзеянні сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. Пра іншыя падзеі ў скароце. Літва ўзмацняе мытны кантроль на мяжы з Беларусю. Увага будзе да тавараў, што вывозяцца з еўразвязу і лічацца рызыкоўнымі. Новае ўвядзенне пачало дзеяць 11 лістапада. Адмысловую увагу нададуць экспарту электронных тавараў, такіх як чыпы, мікрасхемы ды іншыя электронныя кампаненты. Мытня Літвы таксама будзе ажыццяўляць фізічны кантроль тавараў падвойнага прызначэння. Да іх адносяцца медычна-дыягнастычнае абсталяванне і механізмы, якія могуць выкарыстоўвацца ў вайсковай сферы. 2 асобы загінулі ў выніку лабавога сутыкнення аўтаў у Гомельскай вобласці. Трагедыя адбылася раніцаю на адцінку трасы М10 у Добрускім раёне. Кіроўца аўтамабіля Nissan выехала на сустрэчную паласу, дзе сутыкнулася з «Опелем». Абое кіроўцы загінулі на месцы. Пасажырку «Опеля» даставілі ў шпіталь. Абставіны здарэння цяпер высвятляюць следчыя. У Мехіка завяршыўся першы сусветны фестываль калектываў «Мар'ячы». Кульмінацыяй стаўся грандыёзны канцэрт у гонар культавага мексіканскага музычнага жанру. Кампазіцыю «Сьеліто Ліндо» выканалі больш як 1000 музыкаў, гэтак устанавіўшы новы рэкорд Гіннеса. «Мар'ячы» ўзніклі ў 19 стагоддзі на захадзе Мексікі. Першапачаткова калектывы выступалі на кірмашах і вяселлях, а цяпер сталіся сапраўдную візітоўкаю мексіканскай культуры. Амерыканцам, якім не падабаецца Дональд Трамп, прапанавалі на 4 гады выправіцца ў круіз вакол свету. Час марскога падарожжа складзе ўвесь меркаваны тэрмін абранага прэзідэнта на чале краіны. Ахвочыя паплывуць лайнерам «Віла Вай Одысі» і наведаюць 140 краінаў на ўсіх кантынентах. Кошт квітка паводле сістэмы «Усё улучшана» пачынаецца з $256 000 за аднамесны нумар. Была размова Трампа і Пуціна ці не? Пытанне адно, адказы розныя. Выданне «Washington Post» падае дэталі размовы, ды спасылаецца на ўласныя крыніцы. А вось у Крамлі гэта ўжо зняпраўдзілі. Прэсавы сакратар Пуціна Дмітрый Пяскоў назваў паведамленне пра размову, цытата, «чыстаю выдумкаю ды хлуслівай інфармацыяй». А вось паводле выдання «Washington Post» падчас размовы абраны прэзідэнт ЗША параіў кіраўніку Крамля не ісці на эскалацыю ва ўкраіне і нагадаў пра істотную прысутнасць амерыканскіх войскаў у Еўропе. Таксама Трамп нібыта закрануў тэму раней акупаваных Расіяй тэрыторыяў і прызнаў расійскі кантроль над імі. Крыніцы сцвярджаюць, што пра размову паінфармавалі і ўкраінскі бок. Аднак МЗС краіны гэта зняпраўджвае і заяўляе, што калі перамовы Трампа ды Пуціна і мелі месца, то Украіну пра гэта не паінфармавалі. А тэму працягнем абмяркоўваць з нашым госцем Сергей Джэрч, старшыня грамадскай лігі Украіна-НАТО і таксама аўтар каналу грамадская ліга Украіна-НАТО, кандыдат палітычных навук. Вітаю. Вітаю вас. Спадару Сергей, кажа «Вашингтон Пост» адно, Дмітрый Пяскоў другое. Чаму такое несупадзенне? Была гэтая тэлефонная размова ці не было гэтай тэлефоннай размовы паміж Трампом и Путиным? Ну, на самом деле для нас в Украине не так важно, как разговаривают двое мужчин взрослых между собой. Для нас важно официальное сообщение. Если бы Трамп
официально перед своими соотечественниками, американцами, для европейцев, для украинцев сказал какое-то послание, свое видение, для нас было это бы важно и нужно бы было это обсуждать. А так, как бы закрытые разговоры, они могут быть, но всегда просачиваются какие-то месседжи, но иногда они мало связаны с реальностью. Пры гэтым расійская апазіцыйная дзеячка Ольга Курносава кажа, што калі Крэмль адмаўляе, што была размова, то яна насамрэч была, але была непажаданай для Пуціна. Может быть и так, потому что, звучало уже с американской стороны то, что Трамп напомнил Путину, что в Европе есть многочисленные американские войска, которые могут защищать Европу, Украину, может быть. Может быть, это не понравилось Путину. Но в любом случае президент Трамп еще не президент. И важно, конечно, я повторюсь, именно его суждение. А мы слышим разные мнения разных людей. Это выглядит как такая пробный шар, как посмотреть, как на это среагирует общество, украинцы как среагируют. И тут такие выводы, что нужно отдать территорию. Ну, во-первых, мы же живем не в феодальном веке, не в рабских критериях, когда если территории, то там люди живут, нужно отдать эти территории с людьми. Это не рабы. Не рабы живут в Крыму и на Донбассе, которых можно передавать из рук в руки, куда кто хочет, по какому-то телефонному звонку. Это неправильно. А если так ставить вопрос, что нужно отдать Крым, то тогда нужно идти дальше. Нужно отдать север Казахстана, пусть уже сейчас Россия его забирает, или Казахстан отказывается об этой территории. Может быть, уже пора забирать в Эстонии там часть территории, которую Россия все время хочет присоединить к себе. Я не знаю, может быть, в Минске уже пора российский флаг ставить, потому что хватит играть в независимость. Можно так даже рассуждать, если говорить, если нарушать в чем-то одну, то можно нарушать вообще глобальные принципы безопасности и миропорядка. И первое, я закончу мысль, нужно сделать то, что если это говорят советники Трампа, то им нужно огласить то, что Америка выходит из заключительного акта Хельсинских соглашений, выходит из Организации по безопасности и сотрудничеству с Европой, не поддерживает все те принципы, на которых базируется Организация Объединенных Наций, а после этого уже можно говорить о передаче территорий агрессору. Пры гэтым таксама тады б варта было б, можа, пра Аляску нагадаць амерыканцам і таксама задумацца, калі ў гэтым кантэксце працягваць размову. Але вядома, што гэта ўсё парушэнне міжнародных нейкіх нормаў, дамоўленасцяў і так далей, але ўсё гэта не перашкаджала з 2014 года, калі Расія аннексавала Крым. Ну да, действительно, Путин может вписать в свою конституцию все, что угодно. Конечно, они могут завтра записать Аляску туда, и тогда уже нужно отдавать, потому что это в российской конституции. Они могут записать себе Луну или Марс в свою конституцию, и тоже уже это их территория будет. Это же фальшь, это же просто деструкция, это насмешка над международными законами. И тут мне кажется, что именно Соединенным Штатам, как такому государству, которое создано свободными людьми, которое отстаивало демократию и свободу во всем мире, тем более нужно поддерживать то, что Украина нуждается в восстановлении своих границ и в достижении справедливого, я повторюсь, справедливого мира. И нужно помнить, что именно президент Соединенных Штатов поставил подпись под Будапештским меморандумом, который гарантирует нам этот справедливый мир и неприкосновенность наших границ. Таксама у кірунку расійскай прапаганды працуюць гэтак званыя некаторыя расійскія лібералы. Напрыклад, з'явілася выказванне Шлосберга у Сабчак, які кажа, што Украіна не ахвяра, бо тут спасылаюся на ягоныя словы, яна яшчэ жывая і супрацьстаіць. Па такой логіцы вязні Аўшвіца і Гулагу тады не ахвяры.
Ну да, да. Это, конечно же, все такие разноречивые суждения, и мы 10 лет, уже 10 лет идет эта война, скоро уже 1000 дней, как полномасштабное вторжение в Украину. И тут однозначно все мировое сообщество все время поддерживало суверенитет и территориальную целостность в Украине. Были голосования в Организации Объединенных Наций, кажется, там 140 стран поддержали необходимость там, защиты Украины. Как правило, любая резолюция по Украине набирала больше, чем 100 голосов, 100 разных стран в ООН. Есть Рамштайн, это такая комитет по помощи Украине, более 50 государств. Европейский Союз неоднократно заявлял, НАТО как институция делала свои заявления, ОБСЕ, все поддерживали территориальную целостность Украины. Поэтому отказываться от этого нету смысла. Атрымаецца гэтую цэласнасць захаваць усё ж такі, калі глядзець на рэал-палітык? Ну, мы никогда от этого не откажемся, и никто не откажется. Я думаю, президент на это не пойдет, и никто в Украине это не скажет. Поэтому это, во-первых. Во-вторых, если бы нам давали все время то оружие, которое мы просили, которое запрашивала Украина, я думаю, ситуация была бы с самого начала другая. Но именно с 22 года никто не верил, что Украина будет защищаться, все ждали, когда она упадет, не давали оружие. На сегодня президент Зеленский сказал, что мы получили только 10% от того, что нам обещали Соединенные Штаты. Трамп много говорит о том, что Байден выделял много денег для Украины, но те 60 миллиардов, которые проголосовал Конгресс, большая часть этих денег, больше 40 миллиардов, это деньги, которые остаются в США, которые идут на американские военные предприятия, где вырабатывается более современное оружие, которое поступает на склады американской армии для американцев. А с этих складов более устаревшее оружие, которое в перспективе все равно нужно утилизировать, и нужно еще искать деньги для того, чтобы утилизировать эти боеприпасы, то эти боеприпасы передаются в Украину. Фактически это более выгодное соглашение для Америки, для американской промышленности, для американских рабочих, которые работают на этой промышленности. Поэтому это не совсем так звучит, как говорил Трамп, что это помощь только Украине. Нет, непосредственной помощи мы получили 8 миллиардов долларов, и еще вот будет пакет, который уже после выборов Байден решил все-таки передать Украине в рамках этой большей суммы. Но я повторюсь, президент Зеленский сказал, что мы получили 10% от того, что мы просили. Если бы у Украины было оружие, не было красных линий, которые мы сами себе создаем, и мы бы могли уничтожать военные объекты, склады, аэродромы на территории Российской Федерации, и, думаю, ситуация на фронте была бы другой. І гэта павінны пачуць урэшце заходнія палітыкі. Дзякую за гэтую размову. Сергей Джэрч, старшыня грамадскай лігі Украіна НАТО, кандыдат палітычных навук, у нас на відэасувязі. Дзякую, што былі разам. У мяне ўсё. Для вас працаваў Сергей Падсасонны. Добрага вечара і да заўтра.